самое любимое место. Ну вот, зараз. Тебе что, не смешно? Не вельми. Ну, просто ты ничего в мультиках не разумеешь. Что? Я не разумею. Да я их боюсь за все люблю. Я их, ведаешь, кольки переглядела. Ну, кольки. 100. Ой, а я 300. Ого. А вот тебе и ого. Привітання, Яночка і Буслик. Привітання, Феечка. Привітання. І ви, глядачі, уже тут? Ой, мы не зауважили, пробачьте. Добрый вечер, сябры. Привітання. І не диво, що не зауважили. Ви так сперечалися, що на вулицю було чувати. Правда? Ой, ось сором. А за чого спречка? Про мультики. Ага. Про мультики? І що ж ви у їх знайшли такого, каб сваритися? Просто Буслику не сподобався мой любимый мультик. Вот я и покрыўдзілася. Ну что я могу зробить, коли мне зовсім інше подобається? Ты что, хотела, каб я неправду сказала? Только каб тобі приємно було. Не, але мне все равно крыўдно. Няправду казаць не трэба, сябры мае. І крыўдзіцца, Яночка, так само не варта, калі нехта не падзяляе тваіх інтарэсаў. У кожнага свой густ, і ў гэтым няма нічога страшнага. Ось, і я так лічу. Ну, добра. Болей не буду. Значить, мир? Мир. Вось і цудоўна. Дарэчы, адкрыю вам адзін сакрэт. Не толькі дзеці, але і дарослыя вельмі любяць мультфільмы. Няўжо? Праўда. Каб гэта было інакш, мультики не з'явіліся б. Як так? А хто, па-вашаму, зрабіў першы мультфільм? Няўжо дарослыя? Так. А калі гэта было? Ну, калі з'явіўся першы мультик? Цікавае пытанне. А давайте паглядзім. Так, вось. Вось, ёсць. Першы мультфільм стварылі яшчэ ў самым пачатку 20-го стагоддзя. Это 100 гадоў таму? Нават крыху болей. І як ён называўся? Вясёлыя чалавечкі. Вось бы яго паглядзець. Калі ласка. Вось. Гляди, а? Гляжу, а зараз яму смешно. Ой. Який смешны чалавечак. Толькі чамусьці гэты мультик не каляровы. Ага. Так, першыя мультики, як і першыя фільмы, былі чорна-белымі. А калі з'явіўся першы каляровы мультик? Так, зараз. Так, у 1932 годзе. І называўся ён «Кветкі і дрэвы». Да сучасных. Ага. А калі фільмы навучыліся яшчэ і агучваць, мультыплікацыя захапіла ўвесь свет. І зараз мультфільмаў столькі, што і не пералічыць. Так, а ў наш век лічбавых тэхналогій ствараць мультфільм стала яшчэ лягчэй, нават самы складаны. І яны такія цікавыя. Сябры мае, а хочаце, я навучу вас рабіць маляваны мультфільм? Ого! Вядома, хочам. Правда, Буслик? Пытаецеся? Без лічбавых тэхналогій? Без іх яго можа стварыць любы. Так малявалі дзеткі яшчэ 100 гадоў таму. Здорово! Мы готовы вучыцца. Што нам спатрэбіцца? Ну, трэба ўзяць невялікі блакнот, напрыклад, ну, вось такі. Так, Аловак так. ці фламастар любога колеру. І што далей? А далей мы павінны намаляваць што-небудзь у кутку блакнота. Напрыклад, Давайте чалавечка. добра. Вось ён. Смешны атрымаўся. Вось і цудоўна. Перагортваем старонку і прыкладна ў тым жа кутку малюем чалавечка, які, напрыклад, паднімае руку. Вось так. Ну, ідзе тут мультик. Хвіліначку. Зноў перагортваем старонку, малюем чалавечка, які паднімае другую руку. Вось так.
Гортаем сторонку, и теперь человечек поднимает ножку. Вот так. Стольки малюнков для одного мультика. А вы что думали? Каб намаляваць одну сцену у сапраўдным мультику, трэба сотні малюнкаў. Ого! Працягваем маляваць рухі нашаму чалавечку. Вось так. Вось так. І яшчэ один. Ну, хопіць. Ура! Я намалявала каля 10 малюнкаў. Для прыкладу дастаткова. Так, і дзе ж мультик? Якія вы нецярплівыя. А зараз нам трэба прагартаць наш блакнот і глядзець, што будзе. Давай, ходи сюда. Ой! Человечек ожил. Ага, ён мне бы зарадку робіць. Просто цуга. Я так само хочу паспрабаваць зрабіць свой мультфільм. І я хочу зрабіць. Зробіце абавязкова. Толькі давайте перанясем гэтыя планы на заўтра. Бо новую справу лепш пачынаць раніцай. Ну, добра. Тады я пакуль придумаю, каго намалю. І я. Так. Дякую вам, Феечка, што столькі цікавого нам расказалі. І навучылі мультики рабіць. Калі ласка, а давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. О, з задавальненнем. Пачынаецца. Ну, вось, сябры мае, мультик скончыўся. Буслик, пойдем хутчэй чысціць зубки, а потым придумаем, что мы будем завтра у нашым самаробным мультику маляваць. Добра, ходім. Вы куды? А з гледачамі развітацца? Ой, Пробачце. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. До пабачэння, сябры. І чароўных усім сноў. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки, все в леске, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай. Бай.